У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў апошняга дня вясны, 31 траўня. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Адразу 3 завочныя судовыя працэсы над дзясяткамі вядомых беларусаў распачынаюцца сёння. Мінскі абласны суд пачне разгляд гэтак званай справы аналітыкаў Ціхановскай. Сярод тых, каго лукашэнкаўцы збіраюць судзіць завочна, 2 дзесяткі палітолагаў і экспертаў. Ганна Любакова, Александр Дабравольскі, Рыгор Астапеня, Павал Усаў ды іншыя. Мінскі гарадскі суд асобна пачне працэс над старэйшым дарадцам Святланы Ціхановскай Франакам Вячоркам, якога вінавацяць паводле 9 артыкулаў. У берасці на завочнай лаве падсудных апынуліся оперная спявачка Маргарыта Ляўчук, блогер Андрей Павук, музыка Владислав Новажылаў, актывістка Вольга Павук, Александр Чахоўскі і Ілля Саленкоў. У справе фігуруюць 14 артыкулаў, сярод якіх знявага Лукашэнкі і спрыянне гэтак званай экстрэмісцкай дзейнасці. Пачастунак ад акупантаў. У Беларусь плануюць пастаўляць чарэшні з акупаванага расейцамі украінскага Мелітопалю. Пра гэта расійскаму агенству ТАСС заявіў прадстаўнік прадпрыемства «Мелітопольскія чарэшні» Ігар Гарбуноў. З ягоных словаў, на беларускі рынак плануюць паставіць да 500 тонаў ягадаў, што складзе канкурэнцыю прадукцыі з Узбекістану і Азербайджану. Украінскі горад Мелітополь вядомы сваімі чарэшнямі. Ён застаецца пад расійскай акупацыяй з моманту пачатку паўнамаштабнага ўварвання ў лютым 2022 года. Часам не да законаў, нават не да правілаў дарожнага руху. Прэсавая служба Лукашэнкі показала фота, дзе дыктатар разам са сваімі сябрамі, шпіцам Умкам і бізнесоўцам Цяцерыным ездзяць прасёлкавую дарогаю на матацыклі і скутары. Карыстальнікі інтэрнэту, пабачыўшы фота, зазначылі, што нават тут Лукашенко парушае айчыннае заканадаўства. А менавіта пункт 9.5 правілаў дарожнага руху. Едзе на матацыкле без зашпіленага шлема. За гэта яму пагражае да адной базавай штрафу. Цікава, ці атрымае пратакол. Смяротная аварыя ў Асіповіцкім раёне. Прыкладна а палове на 7 раніцы кіроўца БМВ, які з папярэдняй інфармацыі міліцыі меў стомлены стан, сутыкнуўся са спадарожным Ауді. У выніку той вылецеў у кювет і ўрэзаўся ў агароджу меліярацыйнага каналу. Кіроўца Ауді загінуў на месцы. Цягам аднаго вечара 30 траўня ў вадаёмах Беларусі загінулі 3 асобы. У Смалявіцкім і Шучынскім раёнах патанулі 2 мужчынаў 48 і 55 гадоў. А ў Клімавічах у штучным вадаёме загінуў падлетак 2008 года нараджэння. Ён купаўся сябрамі без нагляду дарослых. Украіна атакавала расійскую паліўную і лагістычную інфраструктуру ў Краснодарскім краі. У генеральным штабе вайскова-марскіх сілаў Украіны распавялі, што абстрэл нафтага тэрміналу порту Каўказ і паромнай пераправы быў здзейснены крылатымі ракетамі «Нептун» украінскай вытворчасці. Адзначу, гэта першы за доўгі час афіцыйна пацверджаны ўдар ЗСУ па тэрыторыі Расіі. Генштаб збройных сілаў Украіны таксама пацвердзіў атаку ударнымі беспілотнікамі нафтавага тэрміналу на тэрыторыі Краснодарскага краю. Раней мясцовы губернатар паведаміў, што ў выніку ўдару на прадпрыемстве загарэліся 3 цыстэрны, а сярод працаўнікоў ёсць пацярпелыя. А вось расійскае міністэрства абароны ў сваю чаргу традыцыйна адрапартавала пра 100% паспяховасць. Збіццё 5 ракетаў «Нептун» і 29 дронаў ЗСУ над Кубанню. Тым часам Кіеў раніцаю зазнаў ракетны ўдар расійскага войска. Па ўкраінскай сталіцы былі выпушчаныя 4 ударныя беспілотнікі і балістычная ракета «Іскандэр-М». Паводле інфармацыі мясцовых уладаў, супрацьпаветраная абарона знішчыла ўсе цэлі. У выніку падзення абломкаў у адным з раёнаў Кіева ўзнік пажар. Пра ахвяраў ці пацярпелых не паведамлялася. Тым часам колькасць людскіх ахвяраў пасля вечаровага расійскага абстрэлу Харкава павялічылася да 5, пацярпелых да 25. Сярод іх 12гадовыя хлопчык і дзяўчынка. Познім вечарам у чацвер у Харкаве прагрымела адразу некалькі выбухаў. Па горадзе было запушчана 5 ракетаў сістэмаў С-300 і С-400. Адна з іх трапіла ў жылы 5павярховы дом. У выніку трапляння цалкам знішчаныя 4 і 5 паверхі аднаго з пад'ездаў. Калі на месцы здарэння ўжо працавалі медыкі і ратавальнікі, расейцы запусцілі ў тое ж месца яшчэ адну ракету. Першы асуджаны паводле крымінальнага артыкулу амерыканскі прэзідэнт. Суд прысяжных у Нью-Йорку прызнаў Дональда Трампа вінаватым паводле 34 эпізодаў. Сярод абвінавачанняў фальсіфікацыя фінансавых дакументаў для выплаты $130 000 порнаакторцы.
Абвінавачаны Дональд Трамп вінаваты паводле 34 пунктаў у фальсіфікацыі бізнес-дакументацыі першай ступені з мэтай утойвання схемы подкупу на выбарах 2016 года. Суддзя агучыць пакаранне экс-прэзідэнту 11 ліпеня. Дональду Трампу пагражае да 136 гадоў турмы. Аднак ён можа адкараскацца і штрафам. Трамп не прызнае вінавачванняў. Ягоная каманда збіраецца абскардзіць любы прысуд. І цяжбы могуць зацягнуцца на гады. Таму у любым выпадку вырак прысяжных не пазбавіць Трампа магчымасці ўдзельнічаць гэтай восенню ў прэзідэнцкіх выбарах. Беларускі гурт «Петля пристрастия» прэзентаваў новы трэк «Квант» на роднай мове. Музыкі пакажуць новы матэрыял падчас туру па Еўропе, які пачнецца з канцэрту ў Варшаве 1 чэрвеня. Паслухаць песню онлайн цяпер можна на найпапулярнейшых лічбавых пляцоўках. І гэта ўсе навіны ў кароткім выданні. Падрабязней аб развіцці падзеяў, як заўсёды, распавядуць мае калегі ў вечаровым эфіры аб'ектыву. А разгорнутыя каментары і аналітыка чакаюць вас у праграме «Белсадзум» з Віталём Бабіным. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся пры гэтым на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.